многодетная сям'я Саўчук прадставіць гродзенскую вобласць у фінаеэсспублікаска конкурсу сям'я гуда 2024 які адбудзецца ў мінску 11 кастрычніка У суперніках у гродзенцаў мацнейшыя прадстаўнікі сііх абласцей сталіцы Аднак нашы землякі настроены рашуча і упэўнены што іх выступленне і сацыяльна значны праект не пакінуць без увагі члены журы Ну рассчитываем только на победу Мы, в принципе готовы остались какие-то маленькие недоделки в тренировках мы доделываем то что не доделали что-то доучиваем ну в принципе вся программа уже готова все свои такие яркие моменты оставили но добавили много изюминок и такого вот чтобы не было у других и сто процентов наших будет программа будет индивидуально я уверена в этом будет Вольга і ўладзімир Саўчок выхоўваюць траі дзяцей, 13-гадовую кснію 11гадовага мікіту і девгадовага Даніла. Рашэнне удзельнічаць у конкурсе сям'я года прымалі сумесна. і поспех не прымусіў сябе чакаць. Спачатку саўчукі былі мацнейшымі на раённым этапе пасля сталі пераможцамі абласнога. Цяпер рыхтуюцца да рэспубліканскага фіналу. Я еду. Хароша насрэнне в Ммінск мне вообще не страшна, і я ўжо привык пахадзіць на стэн. Сям'я Саўчок будуецца на каханне і ўзаемраззуменні і дурыць сваю цеплыню іншым. Недара сацыяльна значны праект Гродзнцаў называецца грамадства для ўсіх. Вольга і Владзімир праводзяць творчыя майстар-класы для дзяцей, сацыяльных устаноў і тых, хто мае амежаваныя магчымасці.